Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Што пагубіла беларускае мяшчанства і беларускія гарады? Наколькі згубною аказалася роля шляхты ў беларускай гісторыі? Ці было б народу і краіне лепш, калі б шляхта цудоўным чынам знікла ў якім-небудзь 17 стагоддзі? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з аўтаркай больш 150 навуковых прац, кандыдатам гістарычных навук Натальяй Сліж. Добрый дзень, Наталья. Добрый дзень. Якую ролю адыграла мяшчанства ў гісторыі краін заходняй і цэнтральнай Еўропы? Ну, калі мы кажам пра цэнтральную заходнюю Еўропу, то гарады мелі найважнейшае значэнне, і тут важна азначыць самыя важныя працы, якія былі зроблены па даследаванню гарадоў і пра эканамічныя сувязі. Это было яшчэ зроблена французамі, і яны адыгрывалі вельмі важную ролю ў камунікацыі, таму што яны стваралі падзел эканамічны, таму што адні гарады займаліся аднім відам гандля, другія займаліся банкамі і гэтак далей. І ўжо ў 17 стагоддзі это бачна была спецыялізацыя. І самае важнае навуковае, культурнае, адукацыйнае развіццё, канешне, заўсёды звязвалася з гарадамі, і мы можам згадаць Венецыю як такой важны цэнтр развіцця, Амстердам, гэта важны эканамічны ўжо цэнтр развіцця. І такім чынам, канешне, у заходняй Еўропе заўсёды адыгрывалі важную ролю менавіта гарады, дзе канцэнтравалася практычна ўсё. І адукацыя, і навука, і гандаль, і практычна ўсё гэта давала магчымасць эканамічнаму развіццю. Я б яшчэ дадаў удзел мяшчан у нацыянальных працэсах, у нацыябудаўніцтве ў больш познія часы. І тады давайце пяройдзем да беларускіх гарадоў. Калі і чаму пачаўся заняпад менавіта беларускіх гарадоў, беларускае мяшчанства? З якімі працэсамі гэта звязана? Ну, у першую чаргу, калі мы кажам пра заняпад, як такавой бы нельга сказаць, што яны зусім заняпадлі, але вось у 16 стагоддзі у пачатку, калі пачынаецца наданне магдэбургскага права, то гэта дало вельмі моцны шок да развіцця, таму што становіцца іншая сістэма падаткаабкладання. Гарады больш свабодна сталі ўдзельнічаць у рамястве, гандлю. Аднак варта адзначыць, што гэтыя працэсы практычна былі на 100 год пазнейшыя ў параўнанні з Еўропай. Калі цэхавая сістэма была ўжо не патрэбныя ў Еўропе, ад яе пачалі адыходзіць, пачынаюць з'яўляцца мануфактуры, то у нас першыя цэхі пачынаюць з'яўляцца ў 16 стагоддзі, калі яны ўжо атавізмам пачынаюць быць у Еўропе. І у нас это ўсё ідзе са змяшчэннем на 100 год. Канешне, у феадальнай сістэме гарады былі патрэбныя, аднак іх развіццё стала затармажвацца ўжо напрыканцы 16, пачатак 17 стагоддзя шляхтай. У асноўным оно затармажвалось, калі шляхта глядзела, што гарады яны больш актыўныя, хутчэй можна грошы здабыць праз іх, і таму яны цалкам пераходзяць пад кантроль шляхты. Менавіта тым гэта было звязана, што войты гэта ў асноўным прызначаліся са шляхецкага асяроддзя, і не былі нашы гарады, напрыклад, настолькі вольныя у сваіх палітычных нейкіх пазіцыях, эканамічных, як у іншых краінах. Таму, канешне, гэта не столькі заняпад, я бы сказала, гэта ў большасці як стрымліванне, і прычым моцнае стрымліванне развіцця гарадоў. Так, вы назвалі такія эканамічныя прычыны, паводле якіх шляхта ўмешвалася ў жыццё гарадоў і пасля брала іх пад кантроль. А я вось думаю пра іншыя матывы. Вот па меры назапашвання матэрыяльнага багацця ў людзей з'яўляецца імкненне да элітарнасці. І можна сказаць, што багатыя, напрыклад, полацкія ці магілёўскія мяшчане ў 16 стагоддзі былі сапраўднымі патрыцыямі гарадскімі. Яны ўтваралі так званы гарадскі патрыцыят. Але спачатку, як мы ведаем, спачатку 17 стагоддзя шляхецкі сойм пачынае прымаць законы, якія усяляк прыніжалі мяшчан, пазбаўлялі іх элементарных прывілеяў. Мяшчанам пачалі забараняць насіць зброю, каштоўныя футры, каштоўныя камяні, залатыя ўпрыгожанні.
Ці не было гэта элементарнай рэўнасцю і зайздрасцю шляхты, у тым ліку яе ніжэйшых пластоў да багатых мяшчанаў? Ну, тут гэта нельга сказаць, што это толькі зайздрасць была, таму што шляхта, з аднаго боку, заўсёды карысталася паслугамі мяшчан. Пры гандлю патрэбны былі мяшчане, пры наладжванні нейкіх камунікацый было патрэбна. Але яшчэ, калі мы задаем пытанне да вопраткі, вопратка заўсёды была як пашпарт. Як ты апрануты, да такога саслоўя ты і належыш. Таму шляхта змагалася з тым, чтобы ў іх саслоўя ніхто не мог наблізіцца. Канешне, калі, напрыклад, віленскае мяшчанства, берасцейскае мяшчанства пачынае больш зарабляць, яны ўжо пачынаюць глядзець на то, каб мець не толькі правы эканамічныя, але і правы палітычныя. Таму што рэальна палітычныя правы мяшчанства не мела магчымасці прадставіць. Нават калі на сойм маглі вылучыць прадстаўнікі віленскага мяшчанства сваіх, то это ўсё роўна толькі выключна адна Вільня, якая абараняла ў першую чаргу свае інтарэсы, а не інтарэсы ўсіх гарадоў Великага княства Літоўскага. Толькі ў 18 стагоддзі больш галосна пачынаюць мяшчане абараняць свае правы і адпраўляць сваіх прадстаўнікоў на соймы. Таму тут сам працэс не толькі можна назваць і зайздрасцю, але і ў большасці і жаданнем шляхты захаваць свае дамінуючыя пазіцыі і не пускаць мяшчанства у палітычную сферу жыцця і дазваляць мяшчанам самім распараджацца сваёй маёмасцю. Шляхта да апошняга імкнулася захаваць свае пазіцыі. Тут это таксама важны фактор. Так, это вы згадалі 18 стагоддзя. Я адразу ўспомніў, што паводле Канстытуцыі 3 траўня 1791 году сойм складаўся з 204, здаецца, дэлегатаў, з іх 24 былі ад гарадоў. То есть гэта пад канец 18 стагоддзя дазволілі мяшчанам легальна удзельнічаць з правам дарадчага голасу толькі. Добра, але вот калі ісці па гістарычным нашым ландшафце, ці шмат адрозненняў можна назваць у становішчы беларускіх гарадоў у 17 і 18 стагоддзях? Ну, канешне, адрозненні былі істотныя. 17 стагоддзя – гэта контррэфармацыя, барока, 18 – гэта асветніцтва, гэта ўжо новыя рэформы, прычым 18 яно таксама рознае. Першая палова – это одна сітуацыя, другая палова – другая сітуацыя, калі ўжо пачынаецца рэфармаванне ўсяго грамадства. І гарады яны пачынаюць пераходзіць і імкнуцца пераходзіць на іншы ўзровень, таму што на гэта і ўплывалі еўрапейскія тэндэнцыі. Все роўна мы былі звязаны і гандлем, і рознымі эканамічнымі сувязямі з Еўропай, і гэтыя тэндэнцыі еўрапейскія не абыходзілі нас. Таму і развіццё гарадоў немагчыма было стрымліваць. Але ўжо на 18 стагоддзя больш назрее такі канфлікт, што гарады імкнуцца больш развівацца, больш уводзяць нейкія тэндэнцыі новыя, а шляхта зноў жа стрымлівае ўсе гэтыя тэндэнцыі да сярэдзіны 18 стагоддзя. Нават самыя такія простыя рэчы, як мануфактуры, у нас пачынаюць больш развівацца ў 18 стагоддзі, але прычым у дзяржаўных угаданнях яны базаваліся на працы прыгонных, што зноў жа не было эфектыўным. Таму розніца, канешне, істотная і звязаная і з культурнымі тэндэнцыямі, і эканамічнымі тэндэнцыямі. Я падазраю, што немногія нашыя слухачы ведаюць, што такое юрыдыкі. Маглі б вы расказаць праз гэтае ўмяшанне арыстакраты і шляхты ў жыццё гарадоў? Юрыдыкі былі і духоўныя, юрыдыкі былі і шляхецкія, і юрыдыкі былі, якія належалі гаспадару, князю вялікаму. І яны былі рознага падпарадкавання. Напрыклад, у Гарагородні была замкавая юрыдыка, і яна адносілася пад гарадзенскае староства, і ёй здзяйсняў кіраванне гарадзенскі староста. Калі мы кажам пра духоўную юрыдыку, то тут, калі духавенства будавала на гэтай тэрыторыі кляштар, касцёл, і пасля пры ім тэрыторыя, ім часам бывалі і ўладанні, якія ім падарылі, ці яны купілі. Гэта ўваходзіла ў юрыдыку духоўную, і яна мела сваё падпарадкаванне
і калі гэта было выкуплена мяшчанскія землі, то яны выводзіліся з гэтага уладання, што зноў жа было не на карысць гораду. Шляхецкія юрыдыкі яны фарміраваліся праз куплю у мяшчан дамоў, а пасля выводзіліся праз асобны прывілей з падпарадкавання мяшчанскага, то есть магдыбургскага. І гэта выводзілася спачатку была просьба на сойміку павятоў, а пасля дэпутаты гэтага сойміка яны пра гэта казалі на авальным сойміку, прынімаліся пастановы. І вось такім чынам тэрыторыя горада і яго юрысдыкцыя яна пачынала змяншацца. Але юрыдыкі былі розных тыпаў і, канешне, чым яны былі большыя і не ўваходзілі ў склад горада, тым горш было для самого горада. То есть мы гаворым пра нейкую тэрыторыю, кавалак тэрыторыі горада, які не падпарадковваўся магістрату разам з яго насельніцтвам і гаспадарчымі аб'ектамі. Так можна сказаць. Так, конечно. А калі пачаўся рост габрэйскага насельніцтва ў гарадах Беларусі? Як я разумею, у эканамічнай канкурэнцыі беларускага мяшчанства з габрэйскім шляхта станавілася на бок габрэяў. Чаму так адбывалася? Ну, тут вельмі простыя такія прычыны. Пачынаецца гэта ў пачатку 16 стагоддзя, калі пачынаецца большасць яўрэйскага насельніцтва з'яўляцца ў гарадах. Ну і звязана гэта было з еўрапейскімі тэндэнцыямі, з ганеннямі, калі за эканамічныя злачынствы іх выганялі з еўрапейскіх гарадоў. І яны пачыналі шукаць новае месца. І вось яны з'яўляюцца ў гарадах Великага княства Літоўскага, пасля іх зноў жа адтуль выганяюць за тыя ж самыя эканамічныя злачынствы, і ўжо пасля толькі яны атрымліваюць наступную магчымасць для таго, каб вярнуцца. Чаму было негатыўнае стаўленне горада? У першую чаргу яны займалі сваю тэрыторыю, і яны вельмі часта дэмпінгавалі кошты і выконвалі працы, якія выконваюць гарадзенскія мяшчане, але за гэта яны не плацілі падаткі. А, напрыклад, калі дэмпінгуюцца кошты, мала ідзе прыходу у бюджэт горада, у сувязі з гэтым горад не можа выплаціць падаткі, і зноў жа эканамічная сітуацыя ў горадзе пагаршаецца. І, напрыклад, у магістрацкіх судах вельмі часта сустракаюцца канфлікты з-за гэтага, або скаргі на яўрэйскую грамаду ідуць да вялікага князя. А шляхта іх падтрымлівала па вельмі простай прычыне, і гэтыя згадкі нават сустракаюцца у дзённіках шляхецкіх. Яны атрымлівалі хабар для таго, каб пасля рабіць пратэкцыю пры каралю. І гэта было не адзінкава, это ў 17 стагоддзі вельмі часта пашыраецца тэндэнцыя. Прычым яшчэ быў такой сродак, як рабілі фальсіфікаты прывілеяў. Вот у Гародні быў зроблены фальсіфікат прывілея для яўрэяў. Чамусьці некаторыя даследчыкі ўсё роўна лічаць, што ён как бы не фальсіфікат, але гэта фальсіфікат для яўрэяў. А якім чынам фальсіфікат можна зрабіць, каб гэта стаў дакумент? Яго проста актыкоўваюць у метрыку ВКЛ і робяць адтуль выпіс. І такім чынам фальсіфікат уже становіцца законным дакументам. І гэтыя рэчы рабіліся ў тыя часы праз шляхту. Такім чынам шляхту падкуплялі, і яна аказалася, ну, можна сказаць, продажнай. Давайте паспрабуем ацэніць ролю шляхты ў беларускай гісторыі 15-18 стагоддзяў. Чаго там больш, станоўчага ці адмоўнага? Ну, увогуле нельга так казаць, што это станоўчае, адмоўнае. У нас ёсць феадальная сістэма з дакладным падзелам на саслоўі. І мы узгадваем першую чаргу, якім чынам становіцца шляхта. Гэта яна фарміруецца ў 16 стагоддзі, і асноўныя заслугі ідуць гэта вайсковыя заслугі. І ў 16 стагоддзі шляхта сапраўды адыгрывае вельмі важную ролю у войску і таксама вельмі важную ролю ў фарміраванні заканадаўчай сістэмы, таму што статуты былі напісаны на вельмі высокім узроўні, і яна таксама займаецца адміністраваннем Великага княства Літоўскага. І тут важна адзначыць, што у любым выпадку палітычная эліта яна мае вельмі сур'ёзную адказнасць
для кіравання краінай. І вось пакуль яна эту функцыю выконвае на добрым узроўні і разумее, што адбываецца, у гэтым плане эліта з'яўляецца эфектыўным. Але нават у 16 стагоддзі на сістэму кіравання, на палітычную, адміністратыўную сістэму было вельмі шмат нараканняў, калі нават мы звернемся да прац Андрэя Волана, ён вельмі часта крытыкаваў існуючы лад і паказваў яго заганы. Але калі мы берем феадальнае грамадства, яшчэ важны момант, яно вельмі кансерватыўнае і вельмі не любіць змены. Яно да апошняга будзе захоўваць свае старыя прынцыпы. Нават калі ўзяць эканамічныя рэформы, якія былі зроблены ў каралеўскіх уладаннях Бона і Сфорцы, шляхта іх пасля пераняла, і гэта была апошняя эканамічная рэформа, наступныя з'яўляюцца ў нас толькі ў 18 стагоддзі. Шляхта сама па сабе, яна мела пазітыўную ролю, калі гэта як інстытут, як набілітэт, ён развіваўся. Але любой інстытут, ён мае розныя перыяды развіцця. І ўжо напрыканцы зразумела, што шляхта не хацела новыя змены. Яна хоць і ездзіла ў Европу, бачыла другую эканамічную сітуацыю, яна нічога не рабіла для таго, каб, можна сказаць, больш мяккім чынам перайсці на новыя грамадства, на новы эканамічны стан. Яна трымала ўсё да апошняга, пакуль гэта ўжо само не пачало развальвацца. Развал сістэмы быў ужо бачны ў сярэдзіне 17 стагоддзя, калі была вайна з Масквою. І гэта было бачна ў першую чаргу ў тым, што была вельмі розная такая сур'ёзная сегрэгацыя, і у кожнага групы насельніцтва былі свае інтарэсы. У мяшчан, у шляхты і у сялян. І самыя відавочныя, самыя яскравыя рэчы было паказальнік таго, што калі пачалася вайна, сяляне выступілі супраць сваёй шляхты і самі ўдзельнічалі ў рабаванні і забойстве шляхты. То есть это паказвае вось у тыя часы моцнае такое між імі супрацьстаянне, якое выхлеснулася, калі атрымалася магчымасць, то есть падчас вайны. Але гэта шляхту як бы не навучыла, яна не пераасэнсавала і не зрабіла нічога таго, чтобы адбыліся пэўныя рэформы пасля таго, як скончылася вайна. Хаця вот на гэта была пэўная магчымасць. І зразумела, ўжо чым далей, тым больш уже шляхта станавілася такім інстытутам непатрэбным. І нават урокі французскай рэвалюцыі палітычную эліту не вучаць, што калі эліта даводзіць краіну да руйнавання, то эліта таксама ідзе пад тую ж самую гільятыну. І это не толькі праблема Рэчы Паспалітай, ВКЛ, это праблема ўсіх краін, это можна пабачыць на прыкладзе любой краіны. Ну, абсолютно, конечно, трэба з вами згадзіцца. 18 стагоддзе гэта маніфест таго, што вы сказалі, яскравы маніфест, бо все гэтыя канфедэрацыі узнікалі супраць таго, каб не былі змены ў краіне. Все хацелі захоўваць старыну, права ліберум вета ў сойме і так далей. І вось мы гаворым пра нейкае развіццё і нейкае тармажэнне гэтага развіцця. І таму ў мяне ўзнікае да вас вот такое пытанне. Ці было б народу і краіне лепш, каб шляхта цудоўным чынам знікла ў якім-небудзь 17 стагоддзі? Напэўна, было б лепш, калі б яна трансфарміравалася ў іншае што-небудзь. Не зусім знікла, таму што у пэўнай катэгорыі шляхты было ўменне кіраваць, але ўсё ж такі это навык вельмі важны, што проста так, абы каго на кіраванне не паставіш. Шляхта атрымлівала адукацыю, юрыдычную, у сферы палітыкі і гэтак далей. А вось самае, напэўна, было бы правільнае, каб у шляхту уваходзілі не ў шляхту, а ў сістэму кіравання, уваходзілі прадстаўнікі іншых саслоўяў. І менавіта, якія бы абіраліся па сваіх здольнасцях, па ўменню кіраваць, а не толькі і выключна па паходжанню. Таму што калі ты шляхціч, это не значит, што апрыоры ты умееш добра кіраваць і ўсё у тебя будзе добра атрымлівацца. Вельмі шмат прыкладаў гэта з розных паветаў неадпаведнага кіравання, злоўжыванняў і гэтак далей. І таму абнаўленне сістэмы, яно ўжо было на тыя часы абсалютна неабходна.
Удзел у кіраванні прадстаўнікоў розных слаёў грамадства гэта ўжо час нацыі, это ўжо нацыянальныя працэсы, нацыянальнае сталенне і фармаванне. Атрымліваецца, што не шляхта, але прынамсі шляхецкая сістэма тармазіла якраз нацыянальныя працэсы, нацыянальнае развіццё Вялікае княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Дзякуй, Наталля. На сувязі была кандыдат гістарычных навук Наталля Сліж. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.